Чым беларусы пакрыўдзілі Лукашэнку, за што ён нечакана звольніў адразу дваіх міністраў, а таксама што Рыгор Азаронак патрабуе неадкладна забараніць. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. У Лукашэнкі прайшоў кадрывы дзень, і ён прызначыў адразу двух новых міністраў. Так, Вадзім Альшэўскі стаў міністрам архітэктуры і будаўніцтва. Раней ён быў віцэ-губернатарам Брэшчыны. А вось Сяргей Ульдзіновіч стаў новым міністрам лясной гаспадаркі. І гэтае прызначэнне па спецыяльнасці, бо раней ён узначальваў мінскі лясгаз. Адпаведна, двое папярэдніх міністраў, Аляксандр Студняў і Аляксандр Кулік, былі адпраўленыя ў адстаўку. Што з імі будзе далей, пакуль не зразумела, але пра новыя пасады пакуль што гаворкі няма. Пры гэтым Кулік, падобна, недзе сур'ёзна накосячыў. Кулик, нынешний министр, вроде бы неплохо себя зарекомендовал, но вы знаете, некоторые вещи есть, которые непозволительны такого уровня чиновнику. Новому міністру лясной гаспадаркі Лукашенко выдаў чарговы перл. Я вырос фактически в лесу и на природе, поэтому спокойной жизни вам не будет. Аляксандр Студняў у сваю чаргу правёў у крэсле міністра архітэктуры менш за 1,5 года. Таму не выключана, што вынікамі і яго працы Лукашенко быў не вельмі задаволены. Ускосна пра гэта сведчыць і вось такая рэпліка ўжо новаму міністру Альшэўскаму. Что касается строительства, такое у меня неоднозначное впечатление. Можем делать все, но где-то что-то не доделываем, не дотягиваем. Я хотел бы, чтобы министерство основательно работало и заняло свое достойное место в системе органов власти в Беларуси. Затым Лукашенко нечакана пачаў крыўдзіцца на беларусаў, якія не цэняць яго высілкаў, а толькі крытыкуюць. Все говорят, президенту легко ставить, вот он задачу поставил, а нам же реализовывать. Отчасти это так, хотя и эти задачи ставить непросто, потому что за это же отвечать надо. И ты как на стекле, все смотрят, критикуют там, начиная от наших беглых и заканчивая. Внутри умных же много. Работать-то не все хотят, а умничать умеют. Ну, это нас хлебом не корми, но поумничать да. Акрамя міністраў, Лукашенко прызначыў і новых дыпламатаў. Так, Аляксандр Худалеев стаў паслом Беларусі ў Таджыкістане. Раней ён працаваў першым намеснікам міністра па надзвычайных сітуацыях. А Юрый Николайчык будзе паслом у Мазамбіку па сумяшчальніцтве. Цяпер ён таксама ўзначальвае беларускую дыпмісію ў Зімбабве. Прызначэнне Худалеева Лукашенко суправадзіў наступным дзіўным пытаннем. Вы же сознательно переходите на должность дипломатическую? Точно. Давления не было? Нет, товарищ президент. Очень давно согласован этот вариант. Но я помню Да. все эти согласования и так далее. Ну а пасля чыноўнікаў і дыпламатаў Лукашенко заняўся сілавікамі і спецслужбамі. І тут усё прайшло ўжо без жартаў і амаль у сакрэтным рэжыме. Паведамляецца, што Лукашенко правёў кадравыя перастаноўкі ў камітэце дзяржаўнай бяспекі, але хто з КДБшнікаў быў звольнены, а хто прызначаны, не агучваецца. У афіцыйных публікацыях падкрэсліваецца, што па даручэнні Лукашэнкі ведамства плануецца, цытата, трошкі перафарматаваць. Ідэя ў тым, каб большы ўплыў на КДБ мела Рада бяспекі, якой кіруе Аляксандр Вальфовіч. Ды і ўвогуле яму цяпер плануюць даць і ўлады, і паўнамоцтваў. Вось цытата Лукашэнкі. Я хачу, каб вы разумелі, што роля дзяржаўнага сакратара і дзяржсакратарыята Рады бяспекі будзе ўзмоцненая. Канец цытаты. Пры гэтым Лукашенко падкрэсліў, што частку важнай інфармацыі КДБ будзе па-ранейшаму дакладваць толькі яму асабіста і больш нікому. Гэта тычыцца звестак пра агентуру і рэзідэнтуру КДБ, а таксама даных знешняй разведкі. Акрамя таго, на гэтай жа закрытай нарадзе Лукашенко заслухаў справаздачы і таго ж Вальфовіча і старшыні КДБ Івана Церцеля наконт бяспекі і абароны Беларусі. Рыгор Азаронак патрабуе, каб нязгодных з Лукашэнкам забаранілі хаваць у Беларусі. Пасля смерці пісьменніцы Святланы Курс, якая апошнімі гадамі жыла ў Варшаве, быў адкрыты збор грошай, каб перавесці яе цела ў Беларусь і пахаваць на радзіме. Але ж Рыгор Азаронак углядзеў у гэтым, цытата, новы спосаб правакацый і заявіў, што палітычныя апаненты, зноў цытата, хочуць закідаць нас трупамі. Аказалася, што ён баіцца ўвагі да магілы пісьменніцы. Маўляў, людзі будуць насіць да яе кветкі,
сведкі і пасля публікаваць фотаздымкі. Таму прапагандыст прапануе гэта неяк прадухіліць. Напрыклад, пазбаўляць усіх з'ехаўшых беларусаў грамадзянства, каб яны, цытата, нават фармальна не мелі права на родную зямлю. Кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрый Круты падрабязна расказаў, як нядбайных аграрыяў будуць прымусова забіраць на вайсковыя зборы. Прычым яны будуць доўжыцца 2-3 месяцы, а умовы абяцаюць непрыемныя. Падчас паездкі ў Асіповічы Круты проста на нарадзе з мясцовымі чыноўнікамі нагадаў, што Лукашенка ўвёў найбольш жорсткі мабілізацыйны рэжым правядзення уборкі ўраджаю. У сувязі з гэтым будзе значна ўзмоцнены кантроль за дысцыплінай. І па даручэнні Лукашэнкі Міністэрства абароны павінна падрыхтаваць месцы і віды работ для тых работнікаў, якія гэтую дысцыпліну парушаюць. Спісы такіх людзей будуць вызначацца ў кожным раёне старшынёй райвыканкама разам з вайсковым камісарам і кіраўнікамі сельгаспрадпрыемстваў. Затым парушальнікаў на 2 ці 3 месяцы адправіць на зборы, якія чыноўнік назваў вайскова-выхаваўчымі. Умовы абяцаюць спартанскія, прычым паводле Крутога такая мера будзе тычыцца ўсіх незалежна ад пасады. Калі чалавек сарваў працу, то ён абавязкова будзе накіраваны на тыя зборы. Таксама пра такіх нядбайных работнікаў апублікуюць артыкул у дзяржаўнай прэсе. І тут хочацца падкрэсліць адзін важны момант. З аднаго боку, Лукашенка пастаянна крычыць пра важнасць войска і падрыхтоўку да магчымай вайны, а яго сілавікі бесперапынна праводзяць вучэнні, у тым ліку і з так званай тэрабаронай. Але пры гэтым і сам Лукашенка і яго чыноўнікі ўспрымаюць беларускую армію і трапленне туды ў першую чаргу як пакаранне. Ну тыпу яшчэ не турма, але ўжо і неволя, прасцей кажучы, нешта кшталту ссылкі. Ну а міністр унутраных спраў Іван Кубракоў пагражае тым, хто крыўдзіць яго міліцыянераў. Гаворка ідзе ў першую чаргу пра публікацыі і каментарыі ў інтэрнэце, якія паводле міністра ачарняюць яго ведамства. Міністр запэўнівае, што ў асноўным такая негатыўная інфармацыя не пацвярджаецца і абяцае разабрацца з тымі, хто ўсё гэта піша. Аднаго з такіх аўтараў міністр паабяцаў дастаць нават у Польшчы. На сегодняшний день у Волковыску установлен гражданин, который находится в международном розыске за совершение ряда преступлений по 4 статьям Уголовного кодекса, в том числе и по тяжким, который в настоящее время проживает в Польше. Но мы его и там достанем. Пасля Іван Кубракоў паабяцаў, што дзяржава абароніць ад абразлівых каментарыяў кожнага сілавіка. По всем таким фактам проводим проверку и принимаем самые жесткие меры реагирования. Сотрудник милиции, выполняя свои служебные обязанности, должен быть уверен, что он защищен государством. Сталі вядомыя новыя важныя падрабязнасці гучнай трагедыі. У красавіку пад Мінскам разбіўся мотадельтаплан, у выніку чаго загінулі і пілот, і пасажырка. Міждзяржаўны авіяцыйны камітэт правёў расследаванне здарэння і апублікаваў справаздачу па яго выніках. У дакуменце апісаны прычыны катастрофы, а таксама дзіўная дэталь, якая тычылася самога лятальнага апарата. Журналісты партала «Зеркала» азнаёміліся з дакументам, і вось што там гаворыцца. Паводле справаздачы палёт доўжыўся менш за хвіліну. Пры гэтым пасажырка вяла відэазапіс і такім чынам падрабязна задакументавала дзеянні пілота, паказанні прыбораў і абставіны, якія прывялі да трагедыі. На 14-й секундзе палёту на вышыні 30-40 метраў мотадельтаплан трапіў у зону турбулентнасці, інтэнсіўнасць якой толькі нарастала. Пілот намагаўся не дапусціць зніжэння апарата і кампенсаваць нахіл, але ў пэўны момант адступіў ад інструкцыі, пра што мотадельтаплан страціў стабільнасць. У выніку апарат пачаў круціцца і яго канструкцыя пачала разбурацца прама ў паветры. Зламалася левая папярочная труба крыла, а таксама паўкрыла проста склалася. Ад перагрузак таксама разбурылася спражка рамяня пілота, і яго выкінула з кабіны, што таксама трапіла на відэа пасажыркі. Сама жанчына была прышпіленая рамянём і заставалася ў крэсле да самага падзення. Металічную трубу крыла таксама праверылі, але дэфектаў ці карозіі не знайшлі. Эксперты прыйшлі да высновы, што дэталь зламалася, бо на яе аднамомантава прыйшлася надта вялікая нагрузка. Так што галоўнай прычынай бяды разглядаюцца нечаканая турбулентнасць і дзеянні пілота. Але камісія заўважыла яшчэ адзін адметны момант. Аказалася, што шыльды з дзяржаўным і рэгістрацыйным знакамі, а таксама з завадскім нумарам знялі з іншага мотадельтаплана і пераставілі на той апарат, які ў выніку разбіўся. У апарата, з якім здарылася трагедыя, не было ані дакументаў, ані рэгістрацыі, ані сертыфіката лётнай прыдатнасці. На
Нават яго дата выпуску і тэрмін службы ў справаздачы не ўстаноўленыя. Не атрымалася нават вызначыць яго уласніка. З'явіліся новыя падрабязнасці пра зніклую Анжаліку Мельнікаву, і новыя даныя указваюць на тое, што былая паплечніца Паўла Латушкі і спікерка каардынацыйнай рады ўсё ж пайшла на супрацоўніцтва з КДБ. Кіберпартызаны ўстанавілі, што Мельнікава сапраўды жывая і цяпер пастаянна пражывае ў Мінску, але падобна, што не пад сваім імём. Паводле расследавальнікаў, Мельнікавай быў выдадзены пашпарт прыкрыцця на імя Ангеліны Аляксееўны Радзівонавай. Такі дакумент у Беларусі могуць атрымаць толькі спецслужбы ці людзі, якія з імі супрацоўнічаюць. Таксама кіберпартызаны даведаліся, што Анжаліка Мельнікава ўжо пасля эміграцыі час ад часу цішком ездзіла ў Беларусь, і апошні такі яе візіт быў 14 студзеня 2022 года. Нагадаем, што Анжаліка Мельнікава загадкава знікла ў сакавіку 2025 года. Апошні раз яе бачылі на Шры-Ланцы, куды ў той жа час прыязджаў яе кавалер Аляксей Лабееў, які працуе ва ўпраўленні вайсковай контрразведкі КДБ. У той жа час з фонда, да рахункаў якога мела доступ жанчына, знікла каля 150 тысяч даляраў. Праз год у сацыяльных сетках з'явіліся фотаздымкі Анжалікі з мінскай спортзалы, а яе бацька прызнаўся нашай Ніве, што Мельнікава ўжо даўнавата знаходзіцца ў Беларусі. Іншыя бачылі яе ў Данамоле, а выданне «Зеркала» высветліла, што ўжо пасля знікнення Мельнікава набыла 2 кватэры ў Мінску. На волю нечакана выйшаў вядомы беларускі адвакат Аляксандр Данілевіч. Яго затрымлівалі супрацоўнікі КДБ, а пасля адваката абвінавацілі ў пагрозе нацыянальнай бяспецы Беларусі і асудзілі яго на 6 гадоў калоніі. Прычынай стала прафесійная дзейнасць Данілевіча, які аказваў юрыдычную дапамогу прадстаўнікам незалежнага беларускага фонду спартыўнай салідарнасці. Да затрымання Аляксандр Данілевіч быў вядомым спецыялістам у галіне міжнароднага і спартыўнага права. Ён валодае некалькімі замежнымі мовамі, выкладаў на факультэце міжнародных адносін БДУ больш за 20 гадоў, а таксама узначальваў беларускую федэрацыю рэгбі і ўваходзіў у міжнародныя органы ў сферы антыдопінгавага права. Данілевіч праходзіў стажыроўкі ў Італіі, Швейцарыі і Нідерландах, але ў выніку за сваю працу ў Беларусі ён аказаўся ў шклоўскай калоніі нумар 17. Цяпер адвакат быў вызвалены раней за вызначаны яму прысудам тэрмін. Пакуль невядома, ці стала гэта вынікам памілавання альбо якога іншага юрыдычнага рашэння. Каля славутай камянецкай вежы з'явілася дзіўнаватая арт-кампазіцыя пад назвай «Гістарычны гаманец». Яе стварылі ў выглядзе вялікага партманэ з купюрай наміналам 5 рублёў, якая выглядае знутры, а таксама з манетамі, якія нібыта высыпаліся з гэтага гаманца. Вышыня аб'екта складае 2,5 метры. Улады хваляцца, што гэта падарунак гораду да 750-годдзя. Да такой ідэі падштурхнула назіранне, што турысты часта фатаграфуюцца каля камянецкай вежы з 5-рублёвай купюрай, на якой з аднаго боку намаляваная гэтая гістарычная пабудова. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.